Усім прывітанне, гэта культурная сядзіба, сумесны падкаст Еўрарадыё і арт-сядзібы. Як звычайна у нас у студыі Алексей Сапрыкін. Павел Свердлов таксама. І вось толькі прыйшоў наш сённяшні гость. Гэта музыка Пётр Клюеў. Прывітанне, Пётр. Bonjour, витаю. Comment ça va? Très bien. О, vous parlez français. Oui. Ну, по-разному можно. Ну, белорусы. C'est notre podcast de la culture bélarusienne. Sì. Oui. Comme ci, comme ça. Già voglio parlare italiano. Пётр, я прачытаў у Вікіпедыі, дарэчы, сёння, што першая ваша мова была польская. Ну так сталося, так. Вельмі цікава. Не пра гэта. А на перапісе якую ты мову пазначыў як родную? Ці праігнараваў? Бел, конечно. Беларуска. Так. Ура. Што ж, сябры, сёння мы сабраліся з нагоды таго, што арт-сядзібе спаўняецца 8 гадоў. Пётр Клюеў быў адным са стваральнікаў гэтай ініцыятывы. Гэта ж ініцыятыва, я так разумею. Ой, да? гэта насамрэч шмат розных іпастасяў, і гэта шмат і розных культурніцкая ініцыятыў. пляцоўка, і раней была платформа меда, і нейкі стартап-хаб для маладых музыкаў. Карацей, абы чым займаліся хлопцы 8 гадоў ініцыятыва, таму, пра гэта і пагаворым, але пачынаем з культурных навінак. Заставачка. Ну, што прыпас ты, Алексей? Слухайце, у меня цікава, я вось глядзеў навіны, і вось літаральна учора была навіна, пра якую я распавяду, але перад гэтым я хачу трошкі вось зараз перад нашым этэрам выйшаў ролік Віталіка артіста. Пра тое, як ён распавядае, як не выйшаў ягоны інтэрв'ю на онлайнеры. Так. Таму вось не паспеў даглядзець, я даслухаць, таму не буду пра гэта гаварыць, скажу. Ну, тоже нейкі автор постмадэрнізму. Я записываю ролик про то, як не выйшло маё інтэрв'ю. Да? То бок это... Спачатку яны записали інтэрв'ю, я раскажу крыху перад гісторыю, да? Прыйшоў Віталік артист. Я гэта ведаю са слова Александра Чарнухі. Ну, я таксама ведаю. Інтэрв'ю. Да, Віталік артист на онлайнер, даваць інтэрв'ю з нагоды таго, што неўзабаве 20 снежня... 28 снежня у них апошні канцэрт на Мінск-арэне. Да, апошні канцэрт без білета на Мінск-арэне. І даваў 1,5 гадзіны інтэрв'ю, як асабліва падкрэсліў Чарнуха з 2 перапынкамі на каву. У нас тут не будзе такого... Хаця можам пачаставаць. Хаця, в прынцыпе, цікава, да. Так. І вось на наступную раніцу Віталік патэлефанаваў Чарнуху і сказаў, што адчуў негатыў. Ну, вось пра гэты негатыў ён распавядае, але навіна не ў гэтым. Навіна ў тым, што у Гальшанах заліваюць бетонам унікальнае пахаванне 14 стагоддзя. Якое гэта дачыненне мае да Віталіка артыста? Я просто кажу, што... Уступ такі пра Віталіка артыста. Што заліваюць, все заліваюць. Все заліваюць. Віталік артыст нешта залівае. Я не ведаю, хто там залівае. Саша Чарнуха залівае. Ну, я думаю... По-свойму, да? Вось, дык што? Падчас рэстаўрацыйных працаў у Гальшанскім замку знішчаны грунтовы могільнік 14 стагоддзя. Там побач з ім. Так. Побач з Гальшанскім замкам. Там, і там вось археолог Евген Ласавец гэта ўсё выкраў, ледзьве там выратаў нейкія ўпрыгожванні, чарапы. Вот Радыё Свабода нам распавядае пра гэта. Не толькі яна. І Еўрарадыё таксама. Артыкул, так, я бачыў. Вось. Сэнс у чым? У чым? Што ў Вільні, вось, калі знайшлі парэшткі паўстанцаў, іх знайшлі, не залілі. А уявіце, калі б залілі. А уявіце, колькі артефактаў, калі вось праводзяцца нейкія там раскопкі, рэстаўрацыйныя працы, вось стары горад у нас перабудоўвалі, рэстаўравалі. Колькі чаго не знайшлі. Колькі чаго знайшлі і колькі чаго не знайшлі. Савецкая ідэалогія. Уявіце сабе, калі б Вільня ўсё ж таки трапіла в УБССР. Мне здаецца, што было б усё не так прыгожа. Там на выходных наш СММщик напісаў, калі б Кастуся Каліноўскага пахавалі на тэрыторыі БССР, царскія ўлады, яны б не памыліліся. Яму пішуць у адказ. Так это ж і была як бы тэрыторыя БССР. Вільня? Ну, была калісьці. Да, вось, але... Нават у 46-м. Там нейкі час. Все пасля перадзел, вот это вот усё. Але, па сутнасці, пасыл верны, мне здаецца, да. Калі б яго... Пра межы, вось, кажа, в 46-м годзе БССР, пра межы, вось зараз пачаў выходзіць выдатны падкаст «Межы Беларусі». Прамежнасць.
Яны безмежныя, таму што Беларусь як краіна-донар, якая раздае сваіх людзей усяму свету. Межы Беларусі, як Пуцін там пра Расію казаў, што там няма, так? Ну, в Беларусі яшчэ больш, таму што яны такія больш ось fragile, кажучы па-ангельску, такія хрупкія, так. А тым часам, напрыклад, мяне вельмі хвалююць гэта 500 мільёнаў, якія Кітай нам даў. Што, якія варункі, якія умовы... 500 мільёнаў чаго? Юаняў? Не, даляраў. 3,5 мільярды юаняў. 500 мільёнаў. Так, таму што мне нават суседзі кітайцы, я так ось, ляжу і думаю, што мы зараз раптам ім. І вось гэта ўсё так трошкі, вось пра гэта думаю. Яшчэ вы чулі, дарэчы? Думаеш, яны да цябе прыйдуць суседзі і скажуць, дзе мы грошы? Ну, ведаеце, так псіхалагічна у такіх далёкіх суседзяў, хоць, канешне, Кітай, зразумела, так перамог у свеце, таму што мы зараз сядзім, тут made in China амаль усё, я думаю, ўсё, што навокал нас. Але ўсё ж такі... Гэта дакладна. Ну, так. Але ўсё ж такі будзем памятаць, што ў гэтай краіне людзі жывуць у пячэрах. Так што, Пётр, твоя навінка? Ну як, слухайте, мне вельмі павесяліла. Я ось читаю, што амерыканскі US News and World Report апублікаваў рэйтынг самых магутных краін свету ў 2019 годзе. Беларусь самая 30. І, карацей, Беларусь нейкая там что-то 35-е. месца. Хлопцы не падманули, 35-е месца ў Беларусі. Новая Зеландия 34-е, каб вы разумелі. А Люксембург 37-е. Польша 39-е, мне здаецца. Мы магутнейшыя за Польшчу. Літва 44-е. Вось там нешта далі. А ў чым магут? Разумееце, гэта вельмі... А Эстонія, прабачце, 80-е. І тут, разумееце, вельмі такая... Чакайце, я хацеў включыць нейкую одну штуку. Вось, так. Эстонія 80-е, разумееце? Вельмі дзіўная штука. Эстонія 80-е. Что думаете об этом? У тебя что здзіўляе? То, что Эстония так высока, ці то, что она так низко? Не, Мне здаецца, што эстонцы кіруюць светам. У нейкім сэнсе. Не светам, але ў еўразвязе маюць там інфармацыйныя тэхналогіі. Маюць, дарэчы ж, Польша і Эстонія. Это адзіныя дзве краіны, якія маюць пазітыўнае сальда, так? У іх гэта зелёненькі, гэта трохкуцік, он зелёненькі, а не чырвоненькі. Петя, ты прыйшоў, і ў нас трошкі масонства і ілюмінацтва. Там ведаеце, што мяне насцярожыла ў метадалогіі. Там я глядзеў на метадалогію, і там першы пункт, по 5 пунктам ацэньвалася. Першы пункт — это кіраўнік дзяржавы. Вот так і напісана. Так, чым больш, тым... Можа, таму і да, што да. То есть, может быть, мы по неких іншых пунктах ніжэй, але у нас... А за кошт того, что 25 гадоў, як бы, да. Вот мы набрали эти на 36. Ну, я думаю, што, конечно, тут падзеі, напэўна, гэтыя мінскія дамоўленасці розныя, яны трошкі так паднялі, напэўна. Карацей, высветлілася, што Беларусь уплывовая краіна ў свеце, да? Часам усплывае. Усплывовасць. Мы же гасцінныя просто. Мы можам і прыняць і тых, і з тымі сябруем. Сёння з тымі, заўтра з іншымі. Сёння з іншымі, заўтра з тымі. Генрі Кісінджер изобрел такое у 80-е, 70-е, нават, можа, ў 60-е гады. Чаўночная дыпламатія. Вось, бачыце. Моя навінка, хлопцы. Давай. Навінка такая. У прынцыпе, доўгачаканая. У Беларусі выйшаў пераклад кніжкі пра Гаррі Поттера на беларускую мову. Афіцыйна. Все як трэба. На жаль, праз 22 гады пасля таго, як, уласна кажучы, па-ангельску... Ну, ты наўрад ці па-ангельску прям прачытаў, да? Але... Ты ж французскую. Я ж чуў на пачатку падкаста. Я ўвогуле літувіскую. Літувіскую. Ну, карацей, сэнс у тым, што 22 гады прайшло, і ў Беларусі з'явіўся афіцыйны пераклад кніжкі пра Гаррі Поттера. Это вельмі класна. Класна тое, што адбывалася вакол гэтага пераклада. Таму што была зладжаная сапраўдная прэзентацыя. У нас ёсць цяпер кнігарня Светач у Мінску, дзе ціпа ўсё, як бы это сказаць, па-еўрапейску, нават кавярня там ёсць, наколькі я ведаю, да? Ну, вось гэта модна рабіць кавярню ў кніжнай краме. Каб потым кавай кнігі заліваць. То есть зараз канцэрты, сеткі вось на Ютубе просто шалёная колькасць праглядаў, серыя канцэртаў на бібліятэцы. Ну, апошні, здаецца, і там і Стінг нават выступаў. У бібліятэках? Вось менавіта, здаецца, у нейкай нью-йоркскай бібліятэцы. Такая класная бібліятэка. Ну, у нас што будзе далей, напэўна, прыбіральня нейкая, канцэрты ў прыбіральні. Ну, ты параўнаў бібліятэку і прыбіральню. Ну, просто бібліятэка — гэта бібліятэка, месца для чытання. Але я пагаджаюся, што гэта арыгінальна, там часам паспяваць. Але што будзе далей, у мяне пытанне.
Прыбіральні таксама ў Беларусі ёсць рэспектабельныя, я скажу, у Гомелі за $1 мільён. Не кожная канцэртная зала будзе каштаваць $1 мільён. Ёсць такая, так? Ёсць разумная прыбіральня, которая не працуе. Можа быць, разумная. Ніхто в сваім розуме працаваць не будзе. Трэба Білла Гейтсу про гэта пераказаць. Ведаеце, што Білл Гейтс чым апошні час займаецца? Білл Гейтс, ён сышоў з Microsoft, і зараз ён менавіта займаецца тым, каб стварыць супер-нана-біялагічны туалет. І каб яго кошт быў менш за $500, і каб, прабачце, чалавек змог пайсці па гэтых, як казаў Михалок, нізшая стадыя медытацыі, і тое, што з яго выйшла, і вадзічка чыстенькая выйшла, і каб усе гэтыя штукі перапрацаваліся ў энергію, каб гэты туалет, менавіта Білл Гейтс верыць, што гэтая праблема вырашыцца у Афрыцы менавіта, так? Таму што ён кажа, сяжу 2019 год, п'ю каву ў Нью-Йорку, ваду, і разумею, што чыстая вада яшчэ не паўсюль ёсць. І вось менавіта прыбіральні. І, канешне, Білл Гейтс будзе шакаваны туалетам за $1 мільён, таму што калі ему прадставілі туалет за $50,000, он скажа, што гэта фарс, гэта трэба пісаць пісьмо, ліст Биллу Гейтсу з абура, так, што вось у нас тут такія вось... Я зразумеў толькі што, чаму Беларусь 35-я у спісе самых магутных краінаў, як бы туалет за $1 мільён. Амерыканцы не могуць сабе так дазволіць. Вось Білл Гейтс кажа, $50,000 дорага, хлопцы, спыніцеся. Шыкуем, $500 максимум. Давайте. Да. Але про Гаррі Поттера я уже бачу. Конечно, беларусы, яны не могуць... Веш акуляры такія, як у Гаррі Поттера. Просто порадоваться. Это такие, як у Гаррі Поттера, да? Форма ім. Ладно, і змест таксама. Ось, карацей, уже бачу гэту кніжку на аукцыёне, як это, Аубай, то бок адразу, як бы, да? Вось, і там ужо ёсць скаргі пра тое, што так не перакладаецца, тут не то, так, не сям. Вось, карацей. Ад каго скаргі? Ад моўных пурыстаў? Ад прафесійных. А хто перакладаў? Пераклад Алены Петрович. Алена Петрович, дарэчы, піша, што засела за пераклад яшчэ да таго, як былі набытыя там правы нейкія, вось гэта ўсё. То бок это была чыстая яе ініцыятыва перакладаць Гаррі Поттера, а пасля ўсё вот так вот склалася. Калі правы не былі набытыя, яна ўжо палову кніжкі пераклала. Не ведаю. Вось так. Тарашкевіцай бы выклалі. Гэта ж таксама. Апазіцыйна, так, непрызнана, як у Вікіпедыі. Ёсць некалькі альтэрнатыўных пераводаў Гаррі Поттера, перакладаў на беларускую мову, непрызнаных. Цяпер ужо непрызнаных, таму што ёсць афіцыйна. Вось, перакладства, што мы хаця б праз 2 гады, праз 22 гады развіваемся. У гэтым трендзе афіцыйна набылі правы, выдалі кніжку, зладзілі прэзент. Там нават ведаеце, што было? Вот эти вот людзі, дзверы кнігарні адчыняюцца, да? І яны такі, давай, бегуць першымі, мы набудзем эту кніжку. Чэргі ўначы там займалі, былі такія цікавыя? Не. Як там, пайфон, там, типа што-нибудь. І такі люмас, і чык загараецца. Заклінаннем. Вось. А зараз мы паговорым, сябры, пра падзеі, якія адбываліся не 22 гады таму, а 8 гадоў таму. Пераходзім да нашай асноўнай тэмы. Это не юбілей, гэта просто дзень народзінаў. 8 лічба, вось як Петя не склусіць. Калі пакласці. Лічба бясконцасці, правда? Так. Не толькі Петя, все не склусяць. З старых часоў. Як разгадала арцядзіба знак бясконцасці, зараз даведаемся. Заставачка. Я так разумею, это быў снежань 2011 года. Так. Ты памятаеш гэта? Я гэта не памятаю. Я памятаю, я скажу, таму што летась я зняў дакументальны фільм, мы здымалі ў арцядзібе, пра вось гэтыя падзеі і бралі безліч інтэрв'ю у тых, хто быў, у тых, хто не быў, у тых, хто памятае, у тых, хто выступаў, у тых, каму дапамагалі. І такую прасашылі сувязь пакаленняў самых першых людзей, якія стаялі ля вытокаў, да тых, хто зараз маладых 18-гадовых там юнакоў і юначак, дзяўчат і хлопцоў. Пётр вось стаяў. Пётр, ты стаяў? Так, нават у Вікіпедыі напісана. Што это быў за час? Што там увогуле? Чым жыла Беларусь тады? Чаму арцядзіба паўстала? Бачыце, тады рэальна не было дзе маладому артысту, музыку, паэту
не было пляцоўкі, дзе можна было задэкламаваць свае нейкія здольнасці, дзе можна было себе выявіць. У тыя часы не было яшчэ гэтых лофт. Да Менску тады яшчэ не прыйшоў гэта вось мода на лофт прасторы, дзе нейкі арт, нешта. Зараз куча на Кастрычніцкай там не але ў 11-м годзе яшчэ было, як у той вось у песенцы «Тарададан», там, як я ставіў, была жахлівая сітуацыя. У мяне тады асабіста было, што я з-за межы вярнуўся, і просто была жаданне нешта рабіць, культурніцкае жыццё падымаць. Сустрэліся з Пашай Белаусам, з Францішыкам Вячоркай, з Стас Бабайцаву, ён юрыдычна заснавальнік Афанасенка, Дзіма. Бацькі заснавальнікі. Бацькі. Вось, і мы просто пачалі збірацца, і нейкія культурніцкія мерапрыемствы на гарызонце, гэтае памяшканне першае, але гэта была такая маленькая рэвалюцыя ў культурніцкім жыцці, і гэта такі вось струменчык, які прабіўся, і потым ён перарос у раку. Ну так, я памятаю, былі такія як бы прасторы, типа вот быў фальварак, кавярня «Добрыя мыслі». Там можна было раз на тыдзень, там збіраліся нават паэты, чыталі вершы. Але, канешне, это і яно зачынялася, адчынялася ўвесь час, як бы знікалі гэтыя месцы, таму што, відаць, не вельмі прыбыльна было. Ну, арцідзібу таксама ўвесь час зачынялася. Ну, першы год яна прыснавала на гарызонце, а потым это былі як проста... Ну, не па сваёй волі, таму што... Да. Ну, канешне, а потым ўсё ж такі праўда яна бярэ. Абставіны. Ну, час быў непросты, з палітычнага глядача. Ну, так. Як бы і зараз у беларускай мовы і культуры не вельмі просты час, а тады это быў год пасля разгона плошчы. Якраз. Быў год, дарэчы, крызіс. Вось толькі-толькі скончыўся. Это быў долар по... Деномінат? По 2200? По 300, відаць. Так, девальвацыя по 300, а стаў вот... 9, 5, а потым 9. По 8, там 8, 7, 600, там вот это вот было. 5000. Вот не по 5 рублей, по 5000. Зараз 50 копеек, правильно? 5000 тых зараз. 50 копеек. 50 копеек, да. Ну вот. Наогул, калі б не было деномінацыі з 90 где-то году, зараз бы $1 быў бы колькі? 2 мільярды? Ну там мы 3 нулі зрэзалі ў 2000-м, яшчэ 4 нулі зараз, як бы, да, 7 нулёў. А, 7, а не 9. 7 нулёў. Ну там... І так, да халеры, реально да халеры. 10 мільёнаў. Давайте не будем про сумны. Друг. Вось, ну але што это я пра тое, які быў тады партрэт як бы краіны і настроі людзей. Вось, што вы думалі ўвогуле, ну колькі праіснуеце, год, два, там я не ведаю, ці закладалі адразу? Не было такой думкі, просто была ініцыятыва рабіць, дзейнічаць. Я тады памятаю добра, калі мы яшчэ збіраліся і планавалі перспектывы нейкія. Мы наогул марылі, што ў будучыні сядзібы будуць у горадні, у Берасці, што будуць філіялы, што і так яно і будзе. Я ў гэтым упэўнены. Ну, але праз нейкі час... Мне здаецца, што вось у Берасці, да і ў розных гарадах ёсць такія аналогі, але яны, ну, не філіі, не франшызы, ніхто ім там не прадаваў, але яны самі людзі творчыя, культурніцкія, ініцыятыўныя, актыўныя арганізаваліся і зрабілі нешта. Той же Віцебск, там прасторы Віцебск, ФОМІ, там у горадні той самы твой стыль быў часопіс «Разгродна лайф», «Трэці сектар», яны вось там займаліся актыўна. Так, Алексей Шота, дарэчы, мой аднакласнік. У іх ёсць прастора там. Вось, і гэта файна. Людзі ўсё ж такі, праўда і культура, яны перамагаюць. Я вось думаю, што ўсё ж такі это зараз рэзервацыі нейкія у... Можа, аазісы? Ну, гэтага можна па-рознаму падысці. Песімістычна ці аптымістычна? Ну, рэзервацыі. Там же ж няма ўваходу па спецыяльных квітках ці адзнаках. Люблю Беларусь. Ну, пра ролях. Ну, вось, дарэчы, можа прайсці любы жадаючы, ну, который цікавіцца там культурай, мовай, традыцыямі, гісторыяй і хоча паляпшаць нейкае беларускае асяроддзе. Ж паволі, это ўсё расце, і інтэлігенцыя беларуская выходзіць на ўзровень, і ўсё нармалёва, ўсё. Я аптымістычна гляджу ў будучыню і беларускай культуры, і вось... А як вось ты? Вось пасля 20 снежня, вось, давай пагаворым пра гэта. Пасля 8 думалі, у жопа, сля 8 што будзе. 20 снежня на зараз цікава. Прыйдзе Пуцін, закрые вашу арт-сядзібу. Ведаеце, все пачынаецца ад сябе. Я вось за сябе ўпэўнены, што пакуль я жывы, я буду трымацца беларускага слова, любіць. Я выхоўваю сваю дачку ў духу беларускасці. Я раблю простыя штодзённыя рэчы, якія
даюць мне ўпэўненасць, што справа будзе жыць. Пакуль я жывы фізычна, і я гэта пераказваю генетычна, ну, вось, дзецям сваім, і таму трэба пачынаць з простых рэчаў, і гэта працуе. Добра, а як вось знайсці сілы, таму што шмат людзей не могуць гэта зрабіць, ну, гэта ўжо псіхалагічная аспект асобы. З розных перадумоваў, то бок нехта баіцца, нехта на якого неяк не так паглядзець, неяк засмяюць, абсмяюць. Потому што ёсць, як бы, народ, ёсць насельніцтва, так, як казалі, ёсць, ну, потому што ўсё з сям'і выходзіць. Няма, напрыклад, чалавек з дзяцінства не мае стрыжаню, ну, ён трошкі можа стаміцца гэтым усім займацца. Я, напрыклад, заўсёды, ну, ўсё жыццё, мне, ведаеце, розныя сітуацыі, я б наогул мог пра гэта ўсё забыцца. Зараз, ну, маю сітуацыю з'ехаць там у Киев ці ў Москву і сказаць, не, я там, все, мне там канцэрты па былому СНД, як я жартую, всей тэрыторыі, але я не, ну, я ж разумею, хто калі не я, хто калі не мы. І это, прычым гэта шчыра ад сэрца. Просто як можна не любіць сваё? А, на жаль, так. Ну, гэта савецкая спадчына. Савецкая ідэалогія, наш хацела сцерці, каб усе былі шэрыя, каб усе былі аднолькавыя. Быў савецкі чалавек. Нема літвісаў, латышцаў, эстонцаў, украінцаў, беларусаў, ёсць савецкі народ, homo sovieticus. Але ўсё ж такі не атрымалася ў іх. Яны стараліся, канешне, яны хацелі, і самая файная перамога, вось людзі часам там трасянку чуюць, а я радуюся, калі чую трасянку. Гэта знак. Гэта факт, які паказвае, што не атрымалася. Што прабіваецца дэнацыяналізацыя, што як бы яны там не прыціралі ў свой савецкі час, што вось гэта... І людзі, якія трасяначкай размаўляюць, ну гэта файна, гэта добра, гэта знак перамогі, паразы. Ты радуешся таму, што табе смешна, ці... Не, я радуюся таму, што не атрымалася русіфікаваць чалавека. Ён ўсё ж такі беларус, і хоць яго і беднага, ён размаўляе па-расейску, але ёсць акцэнт, і так, і все, не перамагчы, не спыніць, не стрымаць. І вось так. Ведаеце, літаральна днямі натрапіў на фрагмент з часопіса «Праблемы Восточнай Европы» за 1981 год. І там, вось, глядзіце, пишут, что... В реакции со стороны на современное положение белорусского языка заметно различие во взглядах украинцев, поляков, чехов, словаков, болгар на белорусскую мову и русских с іншого боку. Так. Первые недоумевают по поводу искусственного сдерживания, вторые по поводу искусственного насаждения белорусского языка в Беларуси. То бок адначасова, еще в 81 годзе, вы поглядите, адначасова малые нации, як бы, якія ўваходзяць в Советский Союз, кажуць, а навошта беларускую мову стрымліваюць? А русские кажуць, а навошта беларускую мову насаджаюць? То бок абсолютно з розных краінаў на одно і тое ж з розных бакоў, да? Ну, гэта першае, это в 81 годзе пачаліся першыя прамені, таму што, здаецца, у гэты год стал белтэлерадыёкампанію ўзначальваць Геннадзій Миколаевич Бураўкін. Ён правёў канкрэтныя рэформы, і яны пачалі пераходзіць на беларускую мову. В 81 год пачаліся першыя такі калыханкі, тому што 60-е, 70-е гэта было тотальнае просто. Ну, вось прыхільнасць Машэрава ў свой час да яго, бачыце, яна дала такі плён. Я бачу, дарэчы, у працы не толькі як паэта Геннадзя Миколаевича Бураўкіна, вельмі плённую, потому што вось гэтыя ўсе калыханкі, пад якія мы раслі, гэта ўсё спадчына, гэты снежны такі ком беларускасці, які пачаў Геннадзь Миколаевич. Вось слухайце, а з гэтага, з гэтай думкі, калі паглядзець на арт-сядзібу, гэта можна назваць насаджэннем? Прапаганды. Не існуе такого. Это, ведаеце, насаджэнне прыдумалі нейкія, ну, як, вось я зараз прыйшоў, гэта насаджэнне мяне вам. Чаго? Ну, як бы... Это, ведаеце, як унізе тут ёсць шыльдачка там, пропаганда здорового образа жизни. І я думаю, а як можна прапагандаваць? Ну, такая прапаганда слова негатыўнай канатацыі. І... Кожны чалавек мае свой сусвет, і ён мусіць умець рэагаваць з іншымі людзьмі. Калі яго гэта не атрымоўваецца, но гэта, напэўна, яго асабістыя псіхалагічныя праблемы. І калі нехта кажа, што яму нешта навязваюць, ну... Ну, вось, а слухай, напрыклад, вось адна з апошніх гісторыяў. Жанчына, фізік з НАСА,
беларускай па нацыянальнасці сказала яна мне здаецца уже тлумачыла што яна просто выпендріваецца яна типа піша такія правакацыйныя посты таму нават пра гэта не мае сэнсу размаўляць хто туда прыйдзе і як яе будуць засіраць таму гэта бессэнсоўна ведаеце ёй падабаецца уплыў на нас вось мы зараз выходзім на вуліцу што мы бачым Макдональдс рэкламы это ўсё на нас цісне гэта ўсё на нас уплывае гэта але ведаеце нехта ўмее гэта як што можна назваць памятаеце вот только што была цытата з 81 года зараз учорашняя цытата РИА Новости. Белорусизацию планируется провести совершенно по украинской кальке. Уже сегодня активисты скандалят в общественных местах, заявляя о том, что не понимают по-русски, требуя от кассиров и продавцов обслуживать их на мове. Господи, это РИА Новости. Это ну, вот а учора... активисты? Да нет, это текст, там колонка Нюра Н. Берг, авторка колонки. Это, зноў ж таки, асабістыя психологічныя праблемы і некая пропаганда, потому что... Можно назвать все, что за угодно. Вот мы пришли, поразмовляли по-белоруску, а с РИА Новости это обзывают, это белорусизация по украинскому узору, что они себе дозволяют. Жах, что мы як мусим... это размовляць по-беларуску? Ну, это вельми жахліва і... Караван будзе ісці далей, не спыніць, не стрымаць. Хто бы нічога не казаў, мы будзем рабіць сваю справу, я просто буду... Яны там хай кажуць, а я буду з дачкой по-беларуску размаўляць. І ўсё. Справа зроблена. І так про тое саме, да рэчы, раю ўсім беларускамоўным людзям. Не трэба шмат казаць пра беларускую мову. Беларускамоўны чалавек, ён проста мусіць, он беларускамоўны фізік, хай будзе беларускамоўным фізікам па-беларуску і не кажа, што я беларускамоўны фізік, я беларускамоўны... Просто трэба рабіць сваю справу па-беларуску і моўчкі ісці далей, і ўсё будзе окей. Не паказваць рускамоўных людзей гэта часам пужае. Ой, яны зацыклены на беларускай мове, это яны іх нейкая там... Трэба проста несці прыклад асабістай працы, асабістага справы, без такой нейкай... Ну, проста жыць і размаўляць, і жыць, і несці гэта рэальным... Зараз свет патрабуе, казаў шмат разоў інтэрв'ю, свет патрабуе не настаўнікаў, а сведкаў. Мы мусім сведчыць. Не проста сведчыць і несці гэта слова шчыра, па-добраму. І паказваць, што гэта прыгожа і сексуальна. Ну, цікава, што таксама ёсць там першае, напрыклад, па-беларуску шмат рэчаў зрабіла Арцідзіба. І стендап па-беларуску быў першы Арцідзібе. Ой, так, дарэчы, гэта з маім удзелам. Не, з тваім это ўжо другі. Першы быў... Мы размаўлялі з Нарышкіным, калі быў. Дарэчы, поспех быў. У лофт... Зараз таксама ён працягваецца ўжо. 200 чалавек з рэкламы. І першыя там нейкія акцыі, першыя там... Было шмат па-беларуску. І гэта... было своеасаблівым выбухам і стварала рэзананс у грамадстве, што вось... Дарэчы, якія першыя мерапрыемствы 8 гадоў таму правяла Арцідзіба? Ці можна прыгадаць? Ну, это былі першыя канцэрты там... да? Паліны Рэспублікі, здаецца, нават выступы. А Олег ЛСП... Шмат што, нават Олег так выступаў у нас. Гэта ж, это... Нарадзілася такая колькасць, выйшла ж вельмі, ведаеце, нават зараз так партыкулярна згадаць не магу. Гэта цэлы ланцуг падзей. Там і былі, божа, і Андрусь такім дан. І дзень вышыванкі быў. І, здаецца... Это ўжо пазней трошкі. Так, ну пазней. Ну, там вельмі... І мы зрабілі, это ўжо быў 15-й, здаецца, год. Першы спектакль пра Браніслава Тарашкевіча. І прамень сонца. І прамень сонца была акцыя. Ну, вельмі шмат розных было цікавых творчых... Ну, вы пачыналі з канцэртаў. Канцэрт, большасці, так. Праз музыку, праз вось гэту более папулярную культуру, якую можна ў вушы сунуць. Ну так, бо шмат людзей, як бы, ведае, што нейкая там беларускасць і атасамлівае яе або з апазіцыяй, або з нейкай элітарнасцю і хоча, каб яна была. Мне здаецца, наадварот, што вось Арцідзіба показала прыклад, што это можа быць моладзевай, якая там такая папсовай нейкім плане, я не ведаю. І зразумела ўсім і кожнаму, не трэба быць там акадэмікам, прафесарам ці знаўцам там супербеларускай мовы. Да нас прыходзілі і звычайныя і батанікі, і студэнты, і сексуальныя дзяўчыны, і эмо, і готы, і розныя там, ну усе, ну это былі людзі розных, не было падзелу, так. І таму вось... Ладно, а давайте, вот что зараз? Зараз? Ну, ці адчуваеце вы, што за 8 гадоў нешта змянілася? Зараз глядзіце, па-першае, шмат хто
ўжо знаходзіцца ў розных новых іпастасях. Напрыклад, Паша Белаус, першы дырэктар, ён зараз кіруе крамай Сімвалбай. Мікіта Броўка, які таксама быў, ён таксама там. І пэўная каманда, якая была ў свой час датычная да Арцідзібы, таксама там. Петя, шоу-бізнес, лав-машин, ЛСП і сольная яшчэ. І бачыце, ну, так, кожны проста пачаў рабіць сваю справу, гэта перарасло ў шмат галін, але гэта татальная перамога, калі проста сабраліся некалькі хлопцаў, і гэта потым перарасло, калі я бачыў дзень вышыванкі, на які прыйшло неколькі там 7 000 чалавек прайшло за гэты дзень. 5-6. І потым БНР-100, ну гэта з іншымі людзьмі, канешне, але гэта ўсё вось такіх мерапрыемстваў, дай той самы прамень сонца яшчэ ў 12-м годзе. У 13-м, калі былі тысячныя канцэрты і мерапрыемствы, калі тысячы людзей змаглі трошкі прыблізіцца да сваёй культуры і вось, ну, салют у гонар. Пачынаецца салют у гонар 8-годдзя Арцідзібы. Вось. Снег там недзе за Алесь уже п'е шампанскае, так, і стреляе. Тому праз проста такія рэчы, і перш за ўсё, рэальна, ну, людзі на вуліцы часам падыходзяць, дзякую вам. Дзякую за гэту дзейнасць, што вы рабілі, дзякую за гэтыя песні, дзякую за там тое, розныя такія дробязі, але вельмі шчырая такая падзяка ад людзей адчуваецца. Яна не у 100 тысячных нейкіх там, але ў 10 тысячных. Десяткі тысяч людзей ведаюць пра сядзібу. Можа нават і сотні, но не мільёны пакуль што. Але я пэўны, што ў будучыні сядзіба можна нават мець і свой тэлеканал і гэтак далей. Вось мы уже подкаст супольны уже робім. Я вось пацверджу Пецевы словы, калі там граю спектаклі, потым падыходзіць да мяне Паша, кажа, слухай, там какие-то беларускамоўныя сидзелі твои? Ну, типа сябры. Да не. Просто яны, калі ты выйшаў на сцэну, скажу, о, это ж гэты вот там, з Арцідзібы, ён там. Спачатку з Арцідзібы. З Арцідзібы ўсё ж такі. Але я хочу яшчэ давесці, ну, сваю думку до конца, у тым плане, што стварылася пэўная пераемнасць. То бок тыя людзі, якія былі у пачатку 2011-2012 годзе, потым падрыхтавалі каманду, што мы зараз бачым, ужо маладыя людзі, которым па 20-23 гады, яны кіруюць справамі, ладзяць нейкія імпрэзы. Натхнёныя ў свой час вось гэтымі ініцыятывамі таго часу. Здымаюць відэа. І гэта ўсё пераможа, таму што ў Арцідзібы ёсць вельмі моцная ідэалогія. Ідэалогія — гэта любіць сваё. Любіць сваю краіну, сваю мову, сваю бацькаўшчыну, нашу зямлю. І все наше. Тому што, на жаль, людзі вось мы, нашы. Трэба любіць нашы. Гэта ж трэба любіць. Калі ты сябе не полюбіш, як ты іншых полюбіш? Ну так, згодна. Ну што, на гэтай пафаснай ноце мы пераходзім да двуххвіліннага блоку. Да, мы двуххвілінны блок. Афіша ў культурнай сядзібе, пакуль Алексей рыхтуецца, заставачка. Але на адной падзеі я, безумоўна, трошкі больш затрымаюся. Так, ужо сёння, вось, 16-я, это прэзентацыя зборніка «Калядны стол. Не кулінарная кніга», бо хутка ўжо каляды. Што значыць не кулінарная? А вось, видите, 16 снежня ў Пушкінскай бібліятэцы адбудзецца прэзентацыя новай кнігі Зараславы Камінскай «Калядны стол. Не кулінарная кніга». Апавяданні, сабраныя ў кнізе, натхняюць на ўспаміны пра вашыя асабістыя гісторыі, што вы любілі есці, калі былі маленькімі. А то бок это кніжка не кулінарная, рэальна, без рэцэпту. Заўтра ў 17-18 гадзіне ў Тінці рок-клабе адбудзецца праслухоўванне для маладых гуртоў і музыкаў. Таксама справа, якая вельмі добрая, Арцідзіба яе таксама робіць. Новыя імёны беларускай музыцы, хто будзе пасля ЛСП, пасля Лявона Вольскага, пасля... Якая мэта праслухоўвання? Карацей, мэта праслухоўвання, ну як, праслухоўваць новыя гурты, якія будуць выступаць потым у клубах. На праслухоўванне, трапляеш праз ложак, а пасля праслухоўвання. Пра ложак тут нічого не сказана, але... Конечно, там паміж радкоў прачытаць. 18-го, вось яна, падзея. Новы год. Арцідзіба ладзіць канцэрт, прысвечаны 8-годдзю арганізацыі у сераду 18-19 гадзіне ў клубе Брюгге. Таксама, што будзе цікавага? Прэмію сваю Арцідзіба запачаткавала.
Вот адзначым самых, на наш погляд, выбітных людзей гэтага 2019 году. Ну, мне там ёсць... А вось прыходзь і паглядзіш. Дарэчы, уваход вольны на гэтую імпрэзу, але трэба запісацца праз Eventbrite, можна будзе знайсці лінк на запрашальнік. Бруге не резиновый город. Выступяць хто ў нас? Love Machine проект Петра Клюева. Так, імпартная беларуская любоўная тэхна. І рэперы Мандзік, Зрабі, а таксама проект Люты Сакавік. О, Люты Сакавік. Карацей, маладыя таксама музыкі, якія заявілі ў гэтым годзе пра сябе. І, дарэчы, Петр Клюев, здаецца. І, дарэчы, Петр Клюев. І, дарэчы, Зло, напэўна, таксама выступіць, будзе пролетаць на камеце і залеціць. Карацей, трек-ліст фарміруецца па ходу. Вось. 19-го адкрыццё арт-праекта «Адвечная прыгажосць керамікі і тэкстылю» у галерэі Універсітэт культуры будзе прысвечаны 45-годдзю Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтваў. А таксама ўжо ў гэту нядзелю 22 снежня праграма «Прыехала каляда», казачніца Ларыса Арышкова і гурт «Калыханка» для дзяцей. Запрашаем вас на калядныя ялінкі, які ўжо ў гэтую нядзелю стартуюць таксама пры падтрымцы. Што за калядныя ялінкі? Беларускамоўныя? Беларускамоўныя калядныя ялінкі, цэлы там шэраг будуць і гусляры Чумаков, гусляр, ён адзін, і Сяржук Долгушаў, і тэатр Варган. Добра, круто, файна. Раз, два, чатыры рукі. Пачынаецца ўжо калядны час у нас. Правильно. Праздник нам прыходзіць. З арт-сядзібай. Адчыняйце шампанскае. Зараз. Так што, вось. Запрашаем всіх на канцэрт, на наш. Ну што ж, сябры, такім быў, мне здаецца, юбілейны 25-й выпуск нашага падкаста, прысвечаны не юбілейнаму, не 24-му, 8-му дню нараджэння арт-сядзібы. Пётр Клюев быў нашым госцем. Дзякую вам. Алексей Сапрыкін. Павел Свердлоў. Як заўжды, бадзёра праз панядзелак. Нечаму праз панядзелак. Не, у наступным панядзелак мы сустрэнемся. І 30-го мы з вами яшчэ сустрэнем. Соткі, гэта круто. І 30-го. Карацей, не панядзелка, а без культурнай сядзібы. Да пабачэння. Пакуль. Да пабачэння.